Гісторыка-культурнай каштоўнасці – гэта не толькі гонар ці справядлівы понт для любой нармалёвай краіны. Гэта доказ багацця яе гісторыі, пацверджанне адметнасці. У Беларусі з гэтым агромістыя праблемы. Ці то войны, ці то моцнае крыло ўсходняга суседа, ці то проста раздалбайства. Балючая і складаная тэма, але мы канал «Загляне сонца». П'ем абезбол і размаўляем пра культурныя здабыткі, якія страціла Беларусь. Гоу! Калісьці архіў Радзівіла ўзберагаўся, у дужках зразумела, у будынку Акадэміі навук Беларусі. Пасля стала вядома, што дакументы пацярпелі ущерб ад разных пастаронніх лиц, искавших бумагу для сигарет и даже для растопки печей. А каштоўную зброю перадалі на Беларусь фільм. Цалкам саўковы стайл. Але трэба ведаць, што шмат дабрышча, якое уяўляла сабе культурную каштоўнасць, было скрадзена і цяпер знаходзіцца па-за межамі Беларусі. Шляхі іх вымывання наступныя. Раз. Войны. Ад часоў маскоўскіх цароў, напрыклад, Івана Грознага, пры ім, кажуць, зніклі полацкія зборы і, магчыма, полацкі летапіс, а таксама Алексея Михайловича, знішчана куцэйская друкарня, да другой сусветнай войны. Найбольш хрэстаматыйная гісторыя крыж Ефрасіні Полацкай знік акурат у чэрвені 1941 года. Доўгі час лічылася, што скралі яго немцы, але ёсць шмат даследаванняў, якія сведчаць, што нібыта яго эвакуявалі саветы і дагэтуль трымаюць недзе ў сябе. 2. Рабаванне багатых маёнткаў. Храналагічна гэта 18-19 стагоддзя, а пасля падзеі 1917-39 гадоў. Яшчэ адбывалася канфіскацыя маёмасці шляхты, якая ўдзельнічала ў нацыянальна-вызваленчым руху. І пазней адбываліся яшчэ бальшавіцкія пагромы. 3. Рыжскі мірны дагавор. Маем адмысловы выпуск, калі ласка, падглядзіце яго і падпішыся на наш канал. У той момант культурная спадчына паводле дакументаў дзялілася паміж Расіяй, РСФСР і Польшчай. 4. Гэта шматлікія навуковыя экспедыцыі. Гучыць вельмі прыязна і вельмі інтэлігентна, але экспедыцыя гэта класна, але толькі не ў тым выпадку, калі яна з Масквы ці Піцера, таму што гэтыя людзі ўсё увазілі дамоў да сябе на сябе. Усходнія суседзі забіралі рукапісы, кнігі, археалагічныя калекцыі. 5. Фармалізаваны прайзвольны грабеж у царскія і савецкія часы. Напрыклад, Мікалай I загадаў перадаць у Эрмітаж і іншыя сховішчы творы мастацтва, кнігі і рукапісы з палаца Сапегаў на Гродзеншчыне. Гэта падзеі пасля паўстання 1830-х. У савецкія часы все было яшчэ прасцей. Проста перакідвалі рэчы з музея ў музей. Бо гэта ж тыпу адно ведомства Міністэрства культуры адной вялікай краіны. От сабе і бралі самае класнае, пакідалі разную там херабуру. 6. 90-е. Тады з жабрацкіх постсавецкіх краінаў вывозілася да халеры ўсяго. Кажуць, пакажы чалавеку купюру ў 100 баксаў і ён табе што хоча прадасць. Ацэніць аб'ёмы тут нельга нават блізка. Толькі ў музеі ў Новым замку, гэта горадня, ёсць цэлы зал вернутых каштоўнасцяў. Ён пра скарбы, затрыманыя гарадзенскай мытняй. Ды гэта ж толькі вяршыня айсбергу. І гэты працэс, зразумела, працягваўся прынамсі да нядаўняга часу, пакуль краіна не закупорылася ў сябе. Сутнасць, у прынцыпе, зразумелая, давайте дадзім крышачку канкрэтыкі. У перыяд 1939-40-х гадоў у заходняй Беларусі пабывалі маскоўскія экспедыцыі. Так у цэнтральны антырэлігійны музей трапіла каля 30 тысячаў, калі больш зразумела, гэта цэлых 2 вагоны рэдкіх кнігаў і рукапісаў з пінскай каталіцкай семінарыі. Далейшы іх лёс невядомы. Трэба зазначыць, што страты асноўных беларускіх музеяў у гады Другой сусветнай вайны вывучаныя толькі на 6%. З больш чым за 11 тысячаў экспанатаў, пра якія паведамлялася ў дакументах надзвычайнай камісіі, канкрэтныя звесткі маюцца толькі пра 992 экспанаты. Астатнія характарызуюцца сумарна. Толькі з Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-культурнага музея скрадзена 7 слуцкіх паясоў, 45 карцінаў і партрэтаў, 12 этнаграфічных паясоў, 12 адзінак этнаграфічнага адзення, 10 адзінак фарфоравага посуду, 2 бакала Тызенгауза, 2 бронзавых барэльефы і гэтак далей. Зніклі і прадметы, якія належалі пісьменніцы Элізе Ажэшка. Бронзавы медальён, карціна «Домік Ажэшка ў Друскенніках», мэбля і гэтак далей. Слонімскі раённы краязнаўчы музей згубіў шахматную дошку Льва Сапегі. Мы рабілі пра яго адмысловы выпуск. Калі ласка, паглядзіце яго, падпішыцеся на канал, нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Трэба зазначыць, што тая дошка была з чорнага дрэва і слановай косткі. Але тут трэба быць справядлівым. Частка беларускіх каштоўнасцяў была вернутая пазней з Германіі. Адзіная праблема – вернута не ў Беларусь, а ў Расію, у Маскву, Новгород, Ленінград і іншыя гарады.
Вываз каштоўнасцяў адбываўся і ў сувязі з рэпатрыяцыяй з Беларусі польскага насельніцтва ў другой палове 40-х гадоў. Напрыклад, наваградскі святар Александр Зянкевіч узяў з сабой метрычную кнігу, дзе быў зроблены запіс пра нараджэнне Адама Міцкевіча. Цяпер яна знаходзіцца ў польскім Чанстахове. Колькі ўсяго людзі проста прыхапілі на рукі, ацаніць немагчыма. Яно ж, тупа не дакументавалася. А цяпер давайте разам пазнаёмімся з разумным і цікавым словам інкунабулы. Гэта не нешта пра там вампіраў і не заклінанне з Гарры Поттера. Гэта кнігі, выдадзеныя ў Еўропе ад пачатку, ад вынаходніцтва кнігадрукарства і да 1 студзеня 1501 году. То бок вельмі рэдкія выданні, вельмі каштоўныя і вельмі дарагія. Вялікая частка была прывезена нашымі магнатамі ў ВКЛ на пачатку 16 стагоддзя, калі сувязі гэтага вялікага княства літоўскага з заходняй Европы набылі інтэнсіўны характар, а калекцыянерства стала добрым стылем салідных людзей. Трэба зазначыць, што сёння ў дзяржаўных сховішчах такіх выданняў вельмі каштоўных маецца 52 асобніка. 44 у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, 5 у, зараз будзе цікава, у ЦНБ НАН-РБ, тлумачу, Цэнтральная нацыянальная бібліятэка Нацыянальнай акадэміі навук Рэспублікі Беларусь, 3 яшчэ у Гродзенскім гісторыка-археалагічным музеі і, ў прынцыпе, все. А цяпер параўноўваем. У бібліятэках Літвы іх, вось гэтых вельмі каштоўных выданняў, знаходзіцца 453 адзінкі. Давайте крыху прыкладаў. Бібліятэка Віленскага універсітэта, 411 экземпляраў. Гэта цэлая калекцыя выданняў галандскіх кніжнікаў. Кнігі з бібліятэкаў аршанскіх, віцебскіх, магілёўскіх езуітаў, слуцкіх бернардзінцаў і піяраў, кнігі з Пінска, Маладзечына, Шчучына, Слоніма, Супрасля і гэтак далей. Фонды бібліятэкі Расійскай акадэміі навук, 11 інкунабулаў, паходжання з Няшвіжскай бібліятэкі Радзівілаў, усё паступленне 1772 году. У 1830 годзе ў бібліятэку Санкт-Петербургскага універсітэта былі перададзены аж на 4262 тамы з бібліятэкі Полацкай езуіцкай калегіі. Там был 1 інкунабул і 17 палеатыпаў. Давайте крышку глыбей полезем у Россию. У бібліятэцы Томскага універсітэта захоўваецца венецыянскае выданне 1500 году з уладальніцкім запісам Яна Фредерыка Сапегі. 3 інкунабулы і 33 палеатыпы з бібліятэкі Храптовічаў, што знаходзілася ў Шчорсах. У складзе пазасталай частцы кнігазбору знаходзіцца у бібліятэцы Акадэміі навук Украіне. Гэта Кіев. Туды яны потрапілі яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя. То бок тэндэнцыя прыблізна зразумела. Сярод найбольш вядомых гістарычных беларускіх кнігазбораў бібліятэка Радзівілаў у Нясвіжы. У 1749 годзе для яе быў пабудаваны ажно спецыяльны будынак. Да 1770-го кнігазбор налічваў каля 20 000 тамоў. Найкаштоўнейшыя дакументы Вялікага княства Літоўскага таксама прысутнічалі там. Сам кароль Жагімон II Аўгуст дае прывілей Мікалаю Радзівілу Чорнаму на заснаванне дзяржаўнага архіва, каб там зберагаліся галоўныя прывілеі і граматы цэлай вялікай краіны. У 1772 Радзівілаўская бібліятэка на загад Кацярыны II была дастаўленая ў Санкт-Петербург і перададзеная ў веданне Акадэміі навук. Яна займала ажно 96 скрыняў без уліку гравюраў, планаў і нот і была размешчана ў цэнтральнай частцы кунсткамеры пад башняй у памяшканні, дзе некалі быў анатамічны тэатр у спецыяльна заказаных 34 шафах. У 1812 годзе расійскія войскі, заняўшы Нясвіж, зноў разрабавалі мясцовы палац. У Петербург было вывезена 13 падводаў нясвіжскіх каштоўнасцяў. Рарытэты трапілі ў Эрмітаж, частка дасталася Успенскаму сабору ў Маскве. Найбольш каштоўныя рэчы трапілі ў аружейную палату Крамля. Збор медалёў і манетаў быў перададзены Харкаўскаму універсітэту, дзе пазней на яго аснове адчынілі музей. У 1920-х гады Нясвіжская бібліятэка перастала існаваць як асобная калекцыя. Яе фонд быў уведзены ў асноўны фонд бібліятэкі Расійскай акадэміі навук. У 1950 годзе ў Польшчу з нясвіжскай калекцыі было перададзена 89 экспанатаў. Так, многія рарытэты трапілі за мяжу. І калекцыі зброі, напрыклад, мы можам цяпер любавацца ў Варшаве, Нью-Йорку ці аружейнай палаце Крамля. А польскім вершнікам Рэмбранта ў музеі Метраполітэн. Што
Што дзе зараз ляжыць? Калі проста адказваць, то прыблізна паўсюль ёсць беларускае дабрышча. Вялізарнымі культурнымі каштоўнасцямі, вывезенымі з Беларусі, валодае дзяржаўны гістарычны музей Масквы. Там калекцыя слуцкіх, нясвіжскіх і гродзенскіх паясоў агульным лікам каля 300, а таксама 84 экземпляры выданняў Францыска Скарыны. У расійскім дзяржаўным архіве літаратуры і мастацтва матэрыялы, што тычацца беларускіх пісьменнікаў, мастакоў, дзеячаў культуры, напрыклад, Цішкі Гартнага, Якуба Коласа і Янкі Купалы. Архіў былога беларускага музея імя Івана Луцкевіча застаўся ў Вільні, дзе першасна і быў створаны. Там архівы такіх нашых газетаў, як «Наша Ніва», «Гоман», «Голас беларуса», часопісаў «Крывіч», «Маланка» і іншых. А таксама архівы беларускіх партый, камітэтаў, саюзаў, таварыстваў, шматлікія асабістыя архівы. У літаратурных матэрыялах фонду спадчына Максіма Танка, некалькі калекцыяў фальклорных твораў, запісаных Язэпам Драздовічам і іншымі збіральнікамі. Беларускі драматург і мастацтвазнаўца Владзімір Халіп, бацька той самай Ірыны Халіп, распавёў, што яшчэ ў часы савецкага росквіту літоўцы выказалі пажаданне перадаць нашай краіне тую частку віленскага архіва, якая на іх погляд бясспрэчна была беларускай. Але ж тутэйшаму цырымоннаму кіраўніцтву ў міжсуседскіх стасунках найважнейшым было прэстыж. Таму ў Вільню накіравалі не абы каго там, какого-нибудь навукоўца, а партызанку з цэлай зоркай героя Савецкага Саюза. Партызанка тая, ледзь зірнуўшы на рукапісы, адразу ж заўважыла ненавісную лацінку нацыяналістаў і правакацыю недобразачлівых суседзяў спыніла рашуча па-партызанску. Гэта не нашае. У Варшаве захоўваюцца матэрыялы, звязаныя з паўстаннем пад кіраўніцтвам Тадэўша Касцюшкі. Таксама фрагменты архіваў розных галін роду Радзівілаў ад сярэдзіны 15 стагоддзя. Розныя крутыя рэчы па нашай гісторыі яшчэ ёсць у Швецыі, Латвіі, США, Фінляндыі, Германіі, Великабрытаніі, нават у сталіцы Кеніі Найробі. Але тут, канешне, гаворка ў асноўным не пра скрадзеныя рэчы, а пра вывезеныя уласнікамі на працягу 20 стагоддзя прадметы. Бо Беларусь перастала для іх быць домам. Гэта как бы нармалёва. Ну, а што рабіць ужо з гэтымі прадметамі, яны самі вырашалі. Мець пры сабе, ці там дарыць, ці прадаваць. То бок сітуацыя больш-менш нармалёвая. А напрыканцы лічу патрэбным перадаць вам жарцік нашага гістарычнага рэдактара Алеся. У яго ёсць момант аптымізму. Ён прапануе: калі на Расіі пры нашым жыцці яшчэ будзе бяда-бяда, то там можна будзе нашы каштоўнасці выменьваць на грэчку і памперсы. Бо ў іхнай гісторыі пасля 17-го году так і было. Гналі на захад скарбы Эрмітажу без усялякага сораму. Аснова такая: можна плакаць, доўга плакаць, наколькі ўсё гэта несправядліва. Але тут акурат працуе права моцнага. Калі твой дом шмат разоў абакралі, дзіўна крыўдавацца, што нехта пачысціў зубы тваёй шчоткай. Гэта як бы лагічна. Лагічна і тое, што сённяшняя наша размова вынік усяго, што з намі адбываецца апошнія 200 гадоў. Пра некаторыя прадметы, як, напрыклад, радзівілаўскія гарматы з нясвіжу, якія захоўваюцца, дарэчы, у Стакгольме, бо былі трафеямі шведаў, можна сказаць, што ім нават пашчасціла, бо былі б тут невядома, можа, паплавілі бы іх бальшавікі на метал. Ці проста куды-небудзь сабе б вывезлі. А так, едзь у Стокгольм і глядзі беларускую спадчыну. Калі Беларусь у будучыні стане крутой, прывабнай дзяржавай, гэтыя прадметы, як бы пафасна ўсё гэта не гучала, самі ў яе пацягнуцца. Бо калі дзяржава эканамічна стабільная, у ёй працуе закон, людзям пры грашах не стромна нешта выкупаць і весці дадому. А іншыя краіны хочуць з ёю сябраваць, абменьвацца, камунікаваць дыпламатычна, у тым ліку і па музейнай лініі. Ёсць яшчэ добры прыклад эмігрантаў у Великабрытаніі, якія ад пачатку 1950-х гадоў збіралі каштоўнасці, звязаныя з Беларусю, дзе толькі маглі. Так і паўстала Скарынаўская бібліятэка і музей пры ёй у Лондоне. Яны, дарэчы, працуюць дагэтуль, будзеце абавязкова паглядзіце. Гэта, мабыць, адзіны такога ўзроўню беларускі музей за межамі Беларусі. Малайцы. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Мы таксама малайцы, таму упадабайце, калі ласка, наш відос і падпішыцеся на канал. Яшчэ просьба, давайце успрымем гэты выпуск як нагоду больш ніколі не паўтараць нешта падобнае. Ну і давайце беларусець разам.